Доброго ранку. Усім салют! Рада вітати вас у нашому доброранку. Кася, ти чого? Не вітання, некое бурчання у тебе отрымливается. Чому мені не бурчать? Зовсім хутка зима. Зараз эмаль усё вокруг шэре, а стане белым. І що? А тое, што мне не хапае колераў, як, напрыклад, летом, ці восенню, ці вясной. Кася, але зима таксама прыгожая. Ну, прыгожая, але ёй дакладна трэба дадаць колераў. Кася, ти пропонуєш фарбувати сніг у різні кольори? А чому не? Уявіце, сёння у нас ішоў бы зялёны снег, а заўтра сіні, а паслязаўтра фіялетавы. Кася, гэта дакладна не вельмі добрая ідэя. Ды ну, ты просто зайздросціш мне, разумнік, што расфарбаваць зіму не ты прыдумаў. Кася, а ти подумала про своїх сваякоў-зайчаняток? Хіба ім каляровы снег не спадабаецца? Кася, зайцы змянілі свае шэрыя шубкі на зімовыя, белыя. Як яны схаваюцца ад драпежнікаў на снезе зялёнага колеру? Ой, сапраўды, даўгавушыкам будзе цяжка. Не толькі ім. Многія жывёлы выкарыстоўваюць белы снег для маскіроўкі. Так, значыць, усё яшчэ прасцей. Колеру трэба дадаць у нашым пакойчыку. Кася, але ён і так дастаткова каляровы. А я кажу, трэба, значыць, трэба. Лесік, думаю, з Касі лепш не спрачацца. Добра, я што-небудзь прыдумаю. Эй, што там за размовы без мяне? Кася, мы просто задумаліся пра дадатковыя колеры ў пакойчыку. І што прыдумалі? Так хутка нічога не прыдумаеш. Дай нам час. Добра, даю. Пакуль я з дзеткамі мультик пагляжу. Але... Ніякіх але! Давайте думайце, каб пасля мультика ўсё было гатова. Ну што, прыдумалі, як зрабіць добраранак яшчэ больш каляровым? Прыдумалі. Будзем яшчэ больш падарожнічаць, Здзіўляцца, гуляць захапляцца і віншаваць блізкіх. і, вядома, заводзіць яшчэ больш новых сяброў. А што? Такі план мне падабаецца. Добраранак дакладна стане ярчэйшым і весялейшым. А давайте зараз з кім-небудзь цікавым пазнаёмімся. Выдатная прапанова. Давайте. Ну, і каго мы зараз убачым, Лесік? Цішэй, Кася. А чаму цішэй, Лесік? Наш новы знаёмы спіць? Спадзяюся, яшчэ не. Ён проста зусім не любіць гасцей, але для нас зрабіў выключэнне. Цікава, хто ж такі негасцінны? Лесік, гэта ж барсук. Правільна, барсука можна параўнаць з чалавекам, які зусім не любіць візіты. Ой, я і не ведала, што ён такі паласаты на супа. Барсук-адзіночка будуе сваю берлогу. Чакай, Лесік, барсукі жывуць у бярлозе, як мішкі? Цікава. І яшчэ яны таксама кладуцца спаць на зіму. І сваю нару-бярлогу будуюць вельмі старанна. Яна паглыбляецца на некалькі метраў пад зямлю. Ого, барсукі не вельмі вялікія, а капаюць так глыбока. У будаўніцтве ім дапамагаюць вельмі доўгія і моцныя кіпцюры. Сем'і барсукоў селяцца, можна сказаць, у цэлых падземных гарадах. Ого, значыцца, яны ўсё ж жывуць не ў адзіноце? Так, сям'я можа налічваць і 20 асобін. Але кожны барсук капае адну гіганцкую нару толькі для сябе. І звычайны лаз ператвараецца ў сапраўдны лабірынт. Так, ужо і лабірынт. Лесік, ты перабольшваеш. Ніколечкі! Шматпавярховыя падземныя дамы гэтых паласацікаў з пакоямі і нават вентыляцыяй расцягваюцца на дзясяткі метраў, а самая вялікая нара налічвае больш за 100 выхадаў. Неверагодна, але такія гарады вельмі доўга будаваць. Сапраўды, не хутка. Таму барсукі будуюць іх з пакалення ў пакаленне і робяць іх вельмі надзейнымі. Дзіўна, не норы, а можна сказаць крэпасці. Але барсукі ж выходзяць адтуль, каб падсілкавацца і пагрэцца на сонейку. Ежа барсукам, безумоўна, патрэбна, а вось сонечныя промні не. Яны любяць цемру? Так, Даша, чым менш святла, тым ім лепш. Таму барсукам вельмі падабаецца восень. Гэта зразумела.
День осенью становится коротейшим, а ночь даўжэйшай. І ў барсукоў з'яўляецца больш часу, каб добра сілкавацца і назапашваць падскурны тлушч. Яны ядуць у запас, як і мішкі? Менавіта, барсук, каб добра перазімаваць восенню, пачынае есці ў 2 разы больш. Ой, як добра, што мы не кладзёмся ў спячку. Лічыш, спаць цэлую зіму сумна? Сумна, калі трэба з'ядаць 2 талеркі кашы замест адной. Мне б гэта дакладна не спадабалася. Затое табе, думаю, спадабалася падрыхтоўка барсукоў да сну. А як яны рыхтуюцца? Ладзяць мяккую посцілку з травы, зачыняюць усе выхады і салодка спяць да самай вясны. Я упэўнена, барсукі больш не будуць такімі адзінокімі. Чаму ты так вырашыла, Кася? Бо яны пазнаёміліся з намі. Мы пабывалі ў іх у гасцях. Зараз трэба запрасіць іх да нас у добраранак. Кася, але ім трэба класціся спаць. Зіма блізка. Шкода. Але нічога, запросім іх вясной. Думаю, барсукам у нас спадабаецца. Пазнаю нашу сціплую Касю. А хіба ў нас можа не спадабацца? У добраранку і весела, і цікава. І мультики мы ўключаем тыя, што ўсім падабаюцца. Кася, намякае, што зараз час глядзець чарговы мультфільм. Ага, давайте паглядзім. Ну, што вы там яшчэ абяцалі? Што мы будзем яшчэ больш здзіўляцца? Так, Кася, абяцалі. Тады давайте. Я хочу здзівіцца. І нашы гледачы, упэўнена, таксама. Як скажаш, Кася. Лесік, ну і чаму тут здзіўляцца? Ну, апынуліся мы ў нейкім парку. Што з таго? Кася, ты здзівішся, калі я скажу, што гэта вельмі небяспечнае месца. Я табе не паверу. Сапраўды, месца выглядае зусім спакойным. Ці ў зарасніках хаваюцца драпежнікі? Не хаваюцца. Небяспечныя тут самі расліны. Ды ну, не можа быць. Яшчэ як можа. Гэты сад, які размяшчаецца ў Англіі, так і называецца ядавіты. Як гэта? Дзіўна. А вось так. За вялікімі варотамі чорнага колеру сабрана каля 100 самых небяспечных раслін. Які жах! Трэба забараніць уваход у гэты сад. А проста так сюды не ўвайсці. Падарожнікі і турысты, якія жадаюць агледзець сады Альвінка, могуць зрабіць гэта толькі ў кампаніі спецыяльнага гіда, які уважліва сочыць за тым, каб ніхто не чапаў атрутныя расліны. Вось гэта правільна. Акрамя таго, па ўсёй тэрыторыі атрутнага саду ўстаноўлены таблічкі, якія папярэджваюць аб смяротнай небяспецы. Лесік, але навошта такі сад увогуле існуе? Не разумею. Спачатку сад ствараўся як месца для паказу прыгажосці і небяспекі атрутных раслін. Хадзіць побач з атрутнымі раслінамі? Лепш падарожнічаць па такім садзе віртуальна. З табой, Даша, не пагадзяцца вучоныя і батанікі з усяго свету. Яны вывучаюць расліны, якія растуць у атрутным садзе. А навошта іх вывучаць? Каб лепш разумець іх уласцівасці. І потым выкарыстоўваць, напрыклад, у медыцыне. Цяпер зразумела. Але, шчыра кажучы, мне тут страшнавата. І мне. Усё, Лесік, ты нас здзівіў і хопіць. Вяртаемся ў добраранак і глядзім мульцік. Добрая прапанова. Як скажаце, дзяўчынкі, мультфільм «Сябры». А зараз час развітвацца. Правядзіце сённяшні дзень цікава. Карысна. А самае галоўнае весела. І да хуткай сустрэчы зранку у нашым добраранку. А зараз глядзім яшчэ адзін мультфільм. Ну, Кася. Ну, Лесік. Добра, глядзім і па справах бяжым.